прывітанне, сябры. Ведаеце, бывае, навальваецца столькі працы, што ты працуеш і працуеш. Ды яшчэ калі на дзень па некалькі сустрэч, і так нагаворышся, што ўжо язык не варушыцца. І тады адразу узгадваеш прыгожыя фотаздымкі, дзе пасярод леса ці на беразе вадаёма стаіць маленькі утульны домік, з вакенцаў якога ліецца цёплы свет. І хочацца хоць на некалькі дзён стаць пустэльнікам. Вы ведаеце, што такое пустэльнік? Ужо само слова кажа за сябе і адразу нешта звязваецца з пустэчай, таму што пустэльнік – гэта адшэльнік, затворнік. Праца, тусоўкі – гэта, канешне, ўсё вельмі цудоўна, але не забывайцеся на сябе любімых, бо трэба часам заставацца сам-насам з сабой, са сваімі думкамі, са сваімі пачуццямі. Таму адпачывайце і беражыце сябе. Да сустрэчы, сябры!